На пасяджэнні гомельскага аблвыканкама сёння падвялі папярэднія вынікі сёлетняга развіцця рэгіёна. Па выніках 9 месяцаў з 8 устаноўленых паказчыкаў вобласць выканала 6. Вышэй прагнозных аказаліся значэнні па намінальнай налічанай заработнай плаце і паступленнях у бюджэт, а таксама аб'ём вытворчасці імпартазамяшчальных тавараў і ўвод у эксплуатацыю жылля. Недасягнуты мэтавыя значэнні па валавым рэгіянальным прадукце і інвестыцыях у асноўны капітал. Рэальны сектар працягвае адаптавацца да існуючых умоў, што суправаджаецца ў тым ліку перабудовай дзелавых сувязей. Все наши предприятия смогли заместить те комплектующие, которые, ну, где-то, скажем так, недружественные страны нам ограничили в поставках. На сегодняшний день промышленный комплекс области работает, и работают все предприятия. Мы смогли найти и перестроить цепочки, логистику. Сярод пастаўленых перад рэгіёнам задач больш актыўна і настойліва выходзіць на новыя рынкі. Старшыня аблвыканкама Іван Крупко таксама даручыў весці жорсткі кантроль над цэнамі.